Добрый вечер, шановные глядачи. З вами Александр Кнырович и Атмосфера. И сегодня у нас только добрые новины. Мяркуйте самые. Заробки зноў выросли. 4 белорусские компании трапили у российский спис Forbes. Уникальное досягнение у сельской господарцы. Там у нас прорыв у выращивания одразу двух культураў. Могу паспрачацца, не здагадаецеся якіх. У гэтую выключна пазітыўную панораму дадаюць трохі суму дзве акалічнасці. Вонкавы гандаль у дзяржаўных арганізацыях, не гледзячы на прысутнасць в спісе Forbes, рухаецца ў нейкі няправільны бок. І адкрыта скажам, рухаецца зусім непавольна. Ну і наш улюбёны міністр Марк. Таварыш Богданов чамусьці памкнуўся паляпшаць наш галоўны гонар, нашае дасягненне, нашае айчыннае інавацыйнае распрацаванне, сістэму рэгулявання цэнаў. Навошта? Што яго бянтэжыць? Давайте разбірацца. Забарце гарбаты, зрабіце бутерброд і сядьце як мага ямчэй. Гэта атмасфера. І мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. Зарплата ў Рэспубліцы Беларусь узнялася ў завоўбычнай далечыні і рванула значна хутчэй за ўсе іншыя паказнікі, як, напрыклад, рост прамысловасці, рост усяго ВУП ці інфляцыя. Сярэдні заробак у ліпені склаў 2355 рублёў, а гэта амаль $750. І рэальны рост нават з улікам узроўню інфляцыі склаў паўнаважкія 15,4%. Вояк! І тут бы нам радавацца, ганарыцца дасягненнямі айчыннай эканомікі. Аднак пры больш пільным разглядзе можна заўважыць некаторыя падрабязнасці. Па-першае, рост гэты нераўнамерны. Мы ўжо згадвалі, што заробак у бюджэтных галінах у той жа адукацыі адстае ад сярэдніх. І калі раней разрыў быў каля 30%, то цяпер ён бліжэй да 40%. А па-другое, прычына вось такога рэкорднага росту заробкаў хаваецца зусім не ў павелічэнні эфектыўнасці беларускай эканомікі. Мы не вынайшлі ніякіх новых карысных выкапняў, не зладзілі выпуску сучаснай відэапрадукцыі, не укаранілі нейкіх інавацыйных бізнес-працэсаў. Нічога з гэтага не адбылося. У нас тупа, у нас банальна не стае працоўных рук. І гэта галоўная праблема ў эканоміцы. Як справаздачыўся нам Белстат, за паўгода беларускія прадпрыемствы прынялі на працу 280 тысяч чалавек, а звольнілі 328 тысячаў. Колькасць вакансіяў, калі верыць той жа дзяржаўнай статыстыцы, б'е рэкорд за рэкордам і цяпер складае больш за 160 тысячаў. Таму і расце заробак ва ўмовах дэфіцыту працоўных рук. Наймальнікам даводзіцца пераплочваць, закладваючы гэтыя выдаткі ў сабекошт прадукцыі. Пра тое, да чаго гэта вядзе ў нашай наступнай навіне. Тут адзначым, што такі ж працэс назіраецца не толькі ў нас. У суседняй Літве ліпеньскі заробак брутта ў эканоміцы склаў $2424 США, ці ў 3 разы больш, як у Беларусі. Міжнародны форум «Трейд-дыалог» адбыўся на мінулым тыдні ў Менску. На ім міністр антыманапольнага развіцця і гандлю таварыш Богданов заявіў, працытую, каб не схлусіць. До конца года трэба выпрацаваць новую сістэму цэнавага рэгулявання, што дазволіць забяспечыць, магчыма, без такіх жорсткіх захадаў захаванне тых жа прынцыпаў справядлівага цэнаўтварэння. Гандлёвае звено займела найбольш жорсткае рэгуляванне ў выглядзе лімітавых надбавак. У цэлым, мы бачым паводле рэнтабельнасці вытворцаў і гандлю, што, як кажуць, жырок срэзалі. Пераводзячы з чыноўніцкай на чалавечую мову, яны так удала зрэзалі тлуч. Пытанне толькі, з каго зрэзалі. Мо недзе і мяса з касцямі зачапілі. Но мяркуючы з вынікаў працы гандлю, а там толькі 1% рэнтабельнасці. Гэта агучыў сам, не пабаюся гэтага слова, шкоднік Богданов. І цяпер яны вырашылі павялічыць гэты паказнік адразу ў 2,5 разы. А навошта? Можа, варта было ўжо дабіць да канца, да нуля? Як паўтарыў след за Лукашэнкам таварыш Богданов, тлуч зрэзалі найперш з гандлю. Але нешта пайшло не так. Чамусьці вынікі зразання не вельмі спадабаліся самому таварышу Богданову. Чамусьці ён пастанавіў, што трэба нешта неяк мяняць. Давайте разбяромся, а чаго гэта яго панесла. Успомнім сёе-тое з базы, як цяпер прынята казаць.
Наколькі у нас вырасла эканоміка? 5,5%. Шмат, але нас цікавіць не гэта. Наколькі вырас гандаль? За паўгода на 11,5%. І мы памятаем, што ў нас і спажывецкае крэдытаванне вырасла за год больш як на 20%. Гэта без уліку іпотэкі. І заробкі былі 1933 рублі год таму, цяпер 2355. Гэта рост на 21,8%. Пра што нам кажуць гэтыя лічбы? Грошай у эканоміцы стала значна больш і за кошт росту пустых заробкаў, і за кошт спажывецкага крэдытавання. А вытворчасць беларускіх тавараў за імі не паспявае. І гэта не дзіўна. Людзей няма, працаваць няма каму. І тут павінна была б гэтую напругу скампенсаваць інфляцыя адсоткаў 10, не менш. Падумайце, калі растуць заробкі, гэтыя выдаткі трапляюць у сабекошт і рухаюць кошту наперад. Але марг не дае адбывацца натуральнаму працэсу. Хвароба наганяецца ўнутр. Намаляваная інфляцыя ўсяго 5,8%. І ў выніку першы пацярпелы гандаль, які нібыта вырас, але рэнтабельнасць там цяпер няма. Як сказаў сам міністр, усяго 1%. А чаго ён з гэтай нагоды сумуе, спытаеце вы? Чаго не цешыцца? Бо гэта ж, здаецца, і хацелі. Гэта і называлі выразам са слоўніку мясніка «зрэзаць тлуш». Тут у нас ёсць вельмі просты эканамічны закон. Калі прыбыткаў у галіне няма, то прадпрымальнікі пакідаюць гэты сектар. І ў разробным гандлі ў нас доля дзяржаўных арганізацый усяго 13,5%. Гэта значыць, можна ў чарговы раз кінуць у Белкапсаюз кучу бюджэтных грошай на закрыццё рознічных стратаў. Так, яны таксама пацярпелыя, але пацярпелыя яны за ваш кошт. Але гэта не развяжа ніякіх праблемаў. Калі ў гандлі рэнтабельнасць 1%, а ў цэлым у эканоміцы рэнтабельнасць, раней была 7,7% ў мінулым годзе, але таксама зараз упала да 6,7%. І гэта таксама вынік намагання кантраляваць цэны. Дык вось сектару, дзе 1%, грошы пабягуць у іншыя сектары, дзе ўсё ж можна нешта зарабляць. Таму і перажывае Богдан. І, дарэчы, з гэтага ўсяго ёсць яшчэ адна выснова. Калі няма беларускіх тавараў, значыць расце імпарт. І гэта відаць у гандлі. Сёння у нехарчовых тавараў доля імпарту ўжо 60%. І гэта таксама праблема, выкліканая ненатуральным рэгуляваннем цэнаў. Гледзячы на ўсю гэтую прыгажосць, я аб'ектыўна разумею, што цяжка адсачыць думку. Калі спрасціць, не трэба было чапаць цэну, бо ўсё роўна інфляцыя удвая большая, чым у еўрапейскім звязе. А кошт крэдытаў расце, цяпер ужо 12-14%. І гэта зусім не падобна да стабільнасці. Без рэгулявання, напэўна, мы бачылі бы інфляцыю бліжэй да 10%, але ўсе астатнія паказнікі былі б значна здаравейшыя. Вернемся да навін. 4 беларускія прадпрыемствы выявіліся ў расійскім рэйтынгу Forbes на 26, 28, 29 і 48 месцах. Правда, не спешайцеся цешыцца. Гэта не класічны рэйтынг Forbes, гэта спіс замежных кампаніяў паводле угандляванага. Хто ж там з беларусаў? 3 дачкі беларускіх дзяржаўных прадпрыемстваў, металургічнага заводу, МАЗу, Белазу і прыватная Санта. Кампаніі параўноўваліся ў выручцы, і калі ў МАЗу яна склала 48,5 мільярдаў расійскіх, ці крыху больш за $500 мільярда, то ў астатніх 3 гігантаў гадавая выручка ў Расіі складае каля $1 мільярда у кожнага. Гэта звесткі за 23 год, і выглядаюць яны вельмі добра. Аднак, здаецца мне, гэта пікавае значэнне і далей будзе горш. Калі ў 23-м быў зафіксаваны рост продажу на расійскім рынку, у таго ж БМЗ больш як удвая, у астатніх ад 28 до 44%, то сёлета рост экспорту беларускіх тавараў у Расію складае каля 1%, што менш за рост самой расійскай эканомікі. Цікава зазірнуць на вяршыню. Галоўная замежная кампанія ў Расіі сёння, адгадаеце, гэта не вельмі цяжка. Галоўная кампанія – кітайскі аўтавытворца Chery. Ён прадаў за год 220 тысячаў новых аўтаў і зарабіў на гэтым $590 мільярдаў рублёў, ці каля $70 мільярдаў. Рост 300%.
Вось хто рэальны пераможца ў вайне Расіі з развітым светам. Цудоўныя справы робяцца на нашых экспартных фронтах. Не, тое, што мы ўбачылі максімальную розніцу, адмоўнае гандлёвае сальда таварамі ў ліпені памерам у $562 мільёны, гэта якраз было прадказальна. Да таго ўсё ішло. Але вось дзяржаўныя прадпрыемствы асабліва пастараліся, нягледзячы на прысутнасць некаторых у расійскім Форбсе. Яны здолелі знізіць экспарт уласнай прадукцыі на $32 мільёны за паўгода. Пры гэтым імпарт у іх жа вырас адразу амаль на $300 мільёнаў. Гэта як называецца? Куды глядзіць урад? Калі верыць статыстыцы, доля дзяржаўных прадпрыемстваў у нашым экспарце 38,8%. У імпарце крыху менш за 20%. Але менавіта яны і прабіваюць самую вялікую дзірку у нашым замежным гандлі. Ну і наша традыцыйная рубрика Качанова. Я абяцаў вас, паважаныя гледачы, пазнаёміць з двумя найбольш паспяховымі сельскагаспадарчымі культурамі гэтага года. І не, гэта не рапс, не жыта і не кукуруза. Там у нас поспехі больш як сціплыя. Затое папёрла сёлета кавунамі і тытунём. Ну, гэта калі верыць Белта. А з другога боку, як ёй не верыць? Яна ж ніколі не хлусіць. Дык вось там пішуць, што летась сабралі ў Беларусі 501 тону кавуноў. Амаль з украінскай ураджайнасцю. 85 тоннаў з гектара. Так, не здзіўляйцеся. А ў гэтым можа быць ужо і 1500 тоннаў. У 3 разы больш. Праўда, бянтэжыць слова «можа». Але ў мяне тут ёсць іншае пытанне. Калі вырошчванне кавуноў настолькі паспяховае ў Беларусі, то чаму ж так і не выканалі даручэнне Міхала Владзіміровича Мясніковіча ажно 2015 года? Я нагадаю, пасля таго, як ачмурэлы ад таго шчасця Стывен Сігал паназіраў за цудоўнымі зборшчыцамі кавуноў і атрымаў адразу 2 ў падарунак ад Лукашэнкі, тагачасны прэм'ер-міністр даручыў у кожнай вобласці вылучыць не менш за 100 гектараў для вырошчвання кавуноў, ну і дыняў. А гэта азначае, што цяпер ураджай кавуноў меў быць ніяк не менш за 5000 тоннаў. Гэта што ж у нас атрымліваецца? Забілі болт на ўказанне кіраўніцтва. І ў 10 разоў. І гэта ў той момант, калі мы закупляем у год па 25 000 тоннаў кавуноў і трацім на гэта $7 мільёнаў. Ну нічога, з кавунамі набавіліся, Сігал з'ехаў, цяпер у нас тытунь. І тая ж гісторыя. У Віцебску мясцовы інстытут вырастыў эксперыментальны аб'ём тытуню. 2 віды. Беларускі цыгарэтны і беларускі цыгарны. Гэта эксперымент, навукоўцы пра гэта гаваряць адкрыта. Але гэта не перашкаджае дзяржаўнай прапагандзе ўжо марыць пра імпартазамяшчальны эфект. Нічому іх кавуновыя гісторыі не вучаць. На гэтым тыдні Лукашенка памілаваў яшчэ 30 палітычных вязняў. Прасочваецца логіка. У кожнага з памілаваных малыя дзеці, а тут 1 верасня. І я радуюся. Я радуюся кожнаму, але я не магу не памятаць, што адбываецца з Машай Калеснікавай. Уже 1,5 года, як ад яе няма ніякіх вестак. Лістоў перадачаў не прымаюць. Званкоў, прадугледжаных унутранымі правіламі, не даюць. Яна перанесла 2 гады таму аперацыю, звязаную з язвавай хваробай. Ёй належыць адпаведнае харчаванне. Але кормяць яе турэмнай баландай. У выніку, паводле некаторых звестак, яна важыць сёння 45 кілаграмаў пры росце 175 сантыметраў. Так выглядалі зняволеныя асвенцы. Гэта павольнае і свядомае забойства. Я не магу з гэтым нічога зрабіць, і вы таксама не можаце. Я не змог бы папрасіць вас пра нейкія дзеянні, ведаючы, чым гэта можа пагражаць. Таму ўсё, што мы можам, жыць сваё ўласнае жыццё, хадзіць на працу, клапаціцца пра дзяцей. Мая вось справа размаўляць цяпер з вамі, жыць жыццё. Але не забывайце, якое злачынства здзяйсняецца проста цяпер там, у гомельскай жаночай калоніі. Памятайце, калі ласка,
І калі гэта для вас бяспечна, падзяліцеся інфармацыяй з тым, каму вы давяраеце. Пагаварыце пра тое, што адбываецца. Гэта ўсё, што вы, дарагія мои гледачы, можете зрабіць. Зрабіце хаця б гэта. Дзякую, што даглядзелі да гэтага месца. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Хмырович. Убачымся праз тыдзень.